дзень, калі вы прынеслі да святыні Божай, просячы для яго святого хросту. Ад гэтай хвіліны не толькі вось з'явіцца вашым імём, а яшчэ дзіцём Божым. Таму маеце вялікую адказнасць выхаваць яго, каб ён заслужыў на жыццё вечнае, а мы з гэтым спадарожнічаць пра сваю малітву і паслугу. Таму пытаюся у вас, бацькі і бацькі хросныя, якое імя вы выбралі для свайго дзіця? Тимур Доминик. Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Тимура Домініка? Просто. Бацькі, просячы хросту для вашага дзіця, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і ближніка, як нас навучыў Jesús Христос. Сведомление. А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Тимур Доминик, християнская супольнасць, прымае цябе з вялікай радасцю ад імя гэтай супольнасці, пазначаю цябе знакам крыжа, паслугання, тым жа знакам Христа зваў цябе пазначыць бацькі і хростных. З гэтым вялікім пальчыкам нарысуйце на лобку Доминика знак крыжа. Дорогие браты и сестры, просим нашего Пана Иисуса Христа быть милосердным для гэтага дзіця, якое прымае ласку хросту для его бацькоў, хростных для усіка хрышчаных. Молимся, каб у таямніцы Твоей смерти и воскресенья Ты праз хрост адрадзіў гэтае дзіця и долучыў до яго святого касцёла. Тебе просим. Молимся, каб праз хрост и конфирмацию Ты зрабіў яго верным вучнем и сведкам Твоего Евангелия. Тебе просим. Молимся, каб бацькі хросныя былі для гэтага дзіцяці добрым прыкладам веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся, каб заўсёды захоўваў яго сям'ю у Тваёй любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся, каб пра святасць свайго жыцця Ты прывёў яго да радасці нябеснага маладарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Святая Марыя, Маці Божая, святый Яне Хрестителю, святый Юзефе, святые Петр и Павле, святый Доминик, усе святые Божие, усемогутный вечный Боже, Ты послал в свет Своего Сына, как Он отпилил от нас мот сатаны духа неправедности, от человека, вызволенного с темры, перенес в чудовное володарство Твоего светла. Покорно молим Тебе, как вы, вызволили уже гэтае дзіця ад першароднага граху, учинив его святыни Твоей величия и местом пребывания Духа Святого праз Христа, Пана нашего. Нехай обороняет Тебе могутность Христа спалца, и живете володари на веки вечные. Молимся, браты и сестры, каб Пан Бог усемогутный одарил гэтае дзіця новым жыццём з воды и Духа Святого. Просим Тебе, Пане, нехай праз Сына Твоего на гэтую воду сойдзе моц Духа Святого, каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з ім у смерць, ім таксама паўсталі да новага жыцця, які з Табою жывеце валадарыць у еднасці Духа Святого, Бог праз усе векі вечныя. Дапамажы нам, Пане, адзін Бойче, і свяці створану Табою воду, каб ахрышчаны ў ёй быў абмыты ад граху і нарадзіўся да новага жыцця, як Твои усыноўленыя дзеці. Поважаныя, зараз у вас будут ставиться пытанні, і мне хотелось, каб не просто вось так кивали головой, а вось так сур'ёзна сказали, бо выракаюся больше. Калі вы кіраваныя нашай верай, гатовыя прыняць на сябе абавязкі бацькоў хросных, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і пазнайце веру Jesúsa Христа, бо гэта вера касцёла, якой прымае хрост ваше дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабоду дзяцей Божых? Выракаюся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх панаваў над вамі? Выракаюся. Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны гароху? Ці верыце ў Бога Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Jesúsa Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага,
народжена з Діви Марії, замученого і похованого, і воскрес померлого Вселенського Отця. Ці вірите в Духа Святого, святий Костюл католицький, єдно святих, отпущення грехов, воскрешення тіла, життя вічне. Это наша вера, это вера Костюла, визнавати якою наш гонор у Єсусі Христі, Пану нашому. Ці хочеться ви, як Тимур Домінік прийняв хресту віри Костюла, бо ми всі разом з вами тільки що признали. До батька хресту нашого Домініка. Так, я мав голову. Постой, посмотреть. Тимур Домінік, я хрещу тебе у ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Хвала Отцю і Сину і Святому Духу, як було справедливо тепер і завсюди, на віки вічні. Усімогутний Бог Отець Пана нашого Ісуса Христа, який визволив тебе від греху і отвратив з води і Духа Святого, сам намощай тебе кризма избавления, как ты долученный до его народу пробывал у кресте святого пророку и благодару життя вічне. Тимур Домінік, ти став новим створенням і обернувся у Христа. Нехай це біле одіння буде для тебе знаком годності Дитя Божого. З допомогою і словою прикладу неси близьким незабруджене у життя вічне. Прийміть світло Христа. Вам, батьки хрусне, довірається підтримувати це світло, як ваше дитя світлене Христом завсюди побудило себе, як дитя світла. І триваючи у вірі, могло вийти на сустріч приходячому Пану разом з усіми святими у небі. Ви хрестилися у Христі і у Христа пронулися. От многих молитв, якою нас научил сам Иисус Христос. Бойся наш, который есть в небе, святите имя Твое, святи володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего каждодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от зла. Зараз такая хвилина, коли батькам вашего дитя, вы хотели на Божьего благословения, тому передайте Тимура Доміника тату с мамой, и вы ставите крышечку назад, а вы станьте на колени, и я уделю вам благословение. Пан с вами и с Духом Твоим, Пан Бог усемогутний, який про свого Сина, народженого з Панни Марії, дає християнським матям радость надії на життя вічне, яка взяла для їх дітей. Нехай благословить матір этого дитяті, так, як тепер дякую Богу за отримане потомство. І вона завсюди була вдячна йому разом зі своїм дитям у Ісусі Христі, Пану нашому. Пан Бог усемогутний, дає дар життя на землі і небі. Нехай благословить батьку этого дитяті, як він разом зі своєю жонкою, словом і прикладом давав своєму дитя перше свідчення віри у Ісусі Христі, Пану нашому. Пан Бог усемогутний, який народив з нас води і Духа Святого на життя вічне, нехай благословить щедро этих вірних своїх, як вони завсюди і всюди утворали Його єдність,
з усім народом Божим. Нехай усіх тут присутних і надурить своїм супокоєм у Ісусі Христі Пану нашому. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякую Пану Богу. Встаньте. От усього серця віншую вас гэтым пригожим днем, хрещення вашого дитятки. Вельмі б хотілося, каб ви, як так само ваші батьки, просто допомогли Тимуру Домініку стати сапраўдным і чалавекам, і хрысціянінам, і каб учыўся ад вас жыццю, добраты, ахвярнасці, каб ваши адносіны сапраўды не заганялі як бы ў комплекс яго, а наадварот развівалі яго і лічнасна, і духоўна. І ў гэтым няхай дапамагаюць вось прысутных чынны ўдзел бацькоў проста. Не раз у год прэзент на Новы год альбо на дзень нараджэння, але так вось заўсёды, калі будзеце дома, паклапаціцеся аб гэтым. Вось. І тое, што вы бачылі і чулі, гэта сапраўды вельмі мае вялікае значэнне. І чалавечае жыццё напоўненае рознымі такімі сімваламі і значэннямі. Калі мы любім, то як мы захоўваемся? Як мы праяўляем сваё пачуцце? Мы ежам, даражым, робім якісь падарункі, знакі ўвагі, правда? І гэта знак таго, што штосьці ў нашым сэрцы ёсць такое прыгожае. І таксама, вось калі мы бачылі розныя дзеянні, паліванне галоўкаю, намашчэннем алеем, і гэтая светача, белая сукеначка, гэта тоже праяўленне вышэйшых вось такіх Божых міласцей, якія адбываюцца праз сакрамент хрусту. Вось гэтая вадзічка, якая палілася на галоўку, это азначае, змываецца грэх першародны. Вось калі мы нараджаемся, Бог дае нам гэта жыццё як дар, калі мы нараджаемся з парокамі, з рознымі слабасцямі, і мы не ў лучнасці з Панам Богам, а хрышчэнне змывае вось гэта ўсё, і ён становіцца сынам Божым. Намашчэнне вось алеі, раней у старажытнасці намашчалі каралей, прарокаў, ну і вельмі такіх дастойных людзей. А вось гэтае намашчэнне намашчаецца на дзіця Божае, на Сына Божага. Таму не толькі ваш сын, яшчэ і сын Бога. І таму адказны вельмі моцна. Вось гэтая белая сукеначка, такі ручнічок, гэта значыць, што яго душа павінна быць чыстая. І таму вось Бог так пажадаў, каб вы навучылі яго і жыццю, і веры, і цярплівасці, і даць Бог вось прыняць першую камунію, то бежмуецца і будзе добрым такім чалавекам. Таму пастарайтесь захаваць яго вельмі чыстым. А светач, якую трымае мама простая, гэта яго вера. Таму ён павінен свяціць сваім жыццём і сваім прыкладам. Усяго найлепшага вам, Божых міласцей, запрашаю бацькоў прослых да захрысты, каб атрымаць памятныя